У Гомелі ў цэнтры горада ўстанавілі дэлінеятары. Гэта штучныя бардзюры, прызначаныя для раздзялення транспартных потокаў, размежавання палос руху, паркавальных месцаў і пешаходных зон, каб вадзіцелі не дапускалі парушэнняў пад знакам «Прыпынак забаронены». Такія прыстасаванні з'явіліся і на вуліцы Пушкіна, у самым цэнтры Гомеля. До реализации указанного инженерного мероприятия на постоянной основе на данной улице совершались нарушения правил остановки стоянки транспортных средств. В дальнейшем, думаю, данная мера сработает, и таких правонарушений являться там уже не будет. На территории города Гомеля это не единственный пример. Такая практика у нас была уже в прошлом году. Такие изоляторы мы устанавливали в районе школы номер 22 города Гомеля. Цяпер сітуацыя змянілася. Дэлінеятары фізічна падзялілі поток і закрылі магчымасць незаконнага прыпынку. Пры гэтым вадзіцелям па-ранейшаму даступная стаянка. Усяго ў некалькіх метрах за будынкам Пушкін-Плаза. А тым, хто прывык паркавацца каля самога офіса, пры наяўнасці свабодных месцаў дастаткова толькі крыху змяніць маршрут, праехаць наперад, вярнуцца, каб трапіць да стаянкі па правілах.